Дезінфікуючыя канцэнтраты і ахоўныя маскі. Гэты, як ніколі неабходныя сёння рэчы, абласная арганізацыя прафсаюзаў «Белпрафмаш» перадае работнікам брэсцкага электрамеханічнага завода. З пачатку красавіка на такую дапамогу прадпрыемствам выдаткавана больш за 10 тысяч рублёў са сродкаў прафсаюзнага бюджэту. Совместно с нанимателями в настоящее время активизировали работу по профилактике инфекционных заболеваний и поддержанию достаточно необходимого санитарно-гигиенического режима на промышленных предприятиях нашего региона, которые в силу каких-то причин не могут приобрести средства индивидуальной защиты или ДЭС-средства. Помощь в рамках, конечно же, своих возможностей оказывают областные комитеты отраслевых профсоюзов. Нягледзячы на неспакойную эпідэміялагічную сітуацыю, брэсцкі электрамеханічны завод працуе ў штатным рэжыме. Аднак масавасці на вытворчасці няма, бо тут аптымізавалі графік змен. Канешне, не абыходзіцца і без іншых профилактычных мерапрыемстваў. Во-первых, дезинфекционные средства все обеспечены, моющими средствами обеспечены. На проходной у нас дезинфекция проходит. Прафсаюзныя арганізацыі в области на набыццё сродкаў аховы накіравалі 169 тысяч рублёў. 103 тысячы выдаткавалі ў якасці матэрыяльнай дапамогі членам прафсаюзаў. Але ж асобную падтрымку сёння аказваюць медыцынскім работнікам. С 8 апреля наши областные отраслевые профсоюзы перечисляют 50% своей экономии на специальный страховой фонд, который создан при Республиканском профсоюзе здравоохранения на помощь медицинским работникам. Дарэчы, унесці лепту можа кожны жадаючы. Для гэтай мэты адкрыты дабрачынны рахунак, куды любы чалавек можа пералічыць грашовыя сродкі для дапамогі медыка. Анастасія Цыкун, Юлія Селюк, Александр Сівецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».